Дедушка Мороз и Снегурочка, появитесь, пожалуйста! Встречайте волшебника. З надыходам навагодніх святаў гасцей у рэзідэнцыі галоўнага беларускага Дзеда Мароза становіцца ўсё больш. Дарослыя і дзеці прыязджаюць да казачных герояў з розных куткоў свету. Геаграфія наведвальнікаў налічвае ўжо 95 краін. Из лесу елочку взяли мы домой. Гэты год у рэзідэнцыі незвычайны. Снегурачка ўпершыню засталася дома. Этот год был очень значимым для меня. Это была моя первая весна, мое первое лето, первая осень. Конечно, мне здесь очень понравилось, все было очень замечательно. Я мяркую, і внучка моя Снегурачка згодна за мной, што гасцей у нас будзе шмат. Я уже бачу по тым заявкам, якія паступаюць Деду Морозу, што мы жадаем прыехаць да Деда Мороза. Я говорю: «Калі ласка, прыязджайце». А вось матуля Зіма са сваімі дачкамі Завеяй Сцюжай і Завірухай вярнулася з далёкага падарожжа, паўднёвага полюса. Яны ўпершыню пабывалі ў беларускіх палярнікаў. С настроением приехали, конечно, с хорошим, потому что соскучились очень. Все-таки очень длительная была у нас разлука с Дедушкой Морозом. Конечно, Антарктида — место уникальное. Нам все там очень понравилось. Но по гостям поместья, конечно, скучаем, потому что населена-то Антарктида слабо. Пингвинчикам, конечно, животики почесали, чего хотели, добились. Но и помогали нашим полярникам в исследованиях. Я рассчитываю на то, что в этом году я вас не обижу ни снегом, ни морозом, так что готовьтесь. Дома казачных падарожнікаў сустракаў сапраўды цёплы прыём. Песні і танцы ля кастра, шмат цікавых конкурсаў і віктарын. І, канешне ж, карагоды вакол ёлкі. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Мои друзья приехали с Москвы, мы здесь местные, мы им показываем наши достопримечательности. Все довольны, все рады, дети смеются, улыбаемся. Класс! Всем привет с Новым годом! Праздник просто сказочный, атмосфера здесь такая домашняя, такая уютная. Что тут очень классно у него. Ну, ребенок первый раз, мы-то, конечно, уже много раз здесь были. Но нам очень нравится, очень волшебно, сказочно. Ребенок маленький, подрастает, ему уже интересно, хочется показать. Сам ни разу не был еще. Ходили хоровод, загадывали, глазки закрывали, загадывали желания. Я поздравляю Деда Мороза с Новым годом. Я ему желаю, чтобы он никогда не забывал о других детках, которые мечтают о подарках. Паляна 12 месяцаў, казачны мост і навагодняя ёлка. Колькасць чароўных месцаў у рэзідэнцыі нават складана падлічыць. Тут яшчэ і вядуць сваю незвычайную статыстыку. Разнакаляровыя стужачкі завязваюць госці маёнтка, жаданні якіх ужо здзейсніліся. Гэта сведчыць: цуды адбываюцца, калі ў яго сапраўды верыш. Пераднавагодні сезон толькі пачаўся, а ў рэзідэнцыі ўпэўнены, ён будзе сапраўды чароўным. Мы віншуем ад усяго сэрца, жадаем вам дабрабыту, шчасця, здароўя, каб наша квітнейшая Рэспубліка Беларусь становілася яшчэ прыгажэйшай, каб вабіла да нас шмат новых гасцей. Здароўя вам і добрага адчування. Друзья, с наступающими вас праздниками! Приезжайте в Беловежскую пущу, будем с дедушкой вас встречать, с матушкой зимой и всей семьей. До новых встреч! Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».